У эфіры «Аб'ектыў», дзе навіны дня толькі па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Вітаю і шчыра запрашаю. Распачынаем. Крапавы берет у міністэрскі фатэль. Хотелось бы, конечно, каб министр был выходцем с Беларуси, а не з России. Чаго чакаць ад галоўнага міліцыянта краіны? Лукашенко рыхтуецца, што могуць быць падзеі і давядзецца біць беларусаў. Штосьці пайшло не так. Акумулятарны завод не запрацаваў на поўную магутнасць. Люди были одеты как космонавты. То есть они были полностью закрыты, у них были дыхательные маски с фильтрами. В результатах разочарования не было, превышение страшное. Мёртвыя душы БРСМ. Там бачна практычна весь мой клас. Школьнікі пастанавілі не замоўчваць падману. Дзень кадровых прызначэнняў. У краіне з'явіліся новыя старшыні выканкамаў, міністр аховы здароўя і міністр унутраных справаў. Апошняе прызначэнне прыцягнула найбольшую увагу грамадскасці. Юрый Хаджимуратович Караеў не нарадзінец Беларусі. Чаму Лукашенко прызначае чарговага сілавіка далёкага ад нашых нацыянальных каштоўнасцяў? Чаго ж там беларусам чакаць ад новага галоўнага міліцыянта? Высветляў Вітаў Ціўчык. Традыцыйна не цывільны. Былы камандзір унутраных войскаў, да учора намеснік Ігора Шуневіча, уладальнік крапавага берета Юрый Караеў. Беларусь мае новага міністра унутраных справаў. Требования к сдающим на берет, они ужесточились, больше стали и в техническом плане сложными, и в психологическом, и, наверное, в интеллектуальном тоже. Са спецназу, але не з Беларусі. Як і чацвёра папярэднікаў, Юрый Караеў нарадзіўся не ў нашай краіне. Паходзіць з паўночнай Асетіі, скончыў інстытут у Саратаве. А напрыканцы існавання Савецкага Саюзу паспеў паслужыць у гарачых пунктах у Нагорным Карабаху. Лукашенко рыхтуецца, што могуць быць падзеі і давядзецца біць беларусаў. А самога беларуса тут не поставишь. И тому, на мой погляд, это имперская политика. Альбо Москва призначае таких людей, альбо Лукашенко сам боится белорусов. Акурат пра біццё людзей згадаў сёння і Лукашенко, калі прызначаў Юрыя Караева на пасаду. Той, хто заслуговвае, каб яго падтрымалі і нават п'янага да хаты адвезлі, так і трэба зрабіць. Той, хто заслуговвае па мазгаўні ці па пысе, павінен атрымаць. Ці пачуваемся больш бяспечна пасля такіх заяваў? Мы запыталі на вуліцах сталіцы. Но безопасности сложно сказать. Скорее всего, что так, двояко. Все хорошо, я по городу не боюсь ходить. Ни вечером, ни утром. Очень хорошо. Не адчуваю сябе ў бяспецы пасля гэтага і адмоўна адношуся да слоў нашага прэзідэнта. Ну і наогул хацелася б, я ведаю, што Караю, хацелася б, канешне, каб міністр быў выхадцам з Беларусі. На думку сустаршыні беларускай хрысціянскай дэмакратыі Паўла Северынца, які шматразова зазнаваў пераслед з боку сілавікоў, Караеў наўрад ці выправіць сітуацыю як з іміджам, гэтак і з працаю МУС. Чалавек працаваў увесь час. Спецназ, унутраныя войскі, які ўдзельнічаюць у разгоне маніфестацый, якія займаюцца у тым ліку і аховай спецкантынгента, тых же самых палітычных, якія трапляюць у ізалятары і турмы. Ну, я выбачаюся, няўжо не зразумела, што за 7 гадоў Шуневіча Міністэрства ўнутраных спраў ператварылася ў грамадскае ўяўленне такі мордар проста. І патрэбны інтэлігентны міністр. Александр Лукашенко падкрэсліў, што цэніць менавіта вайсковы досвед Юрыя Караева. На думку кіраўніка Беларусі, гэта дазволіць новаму міністру, цытата, «страсянуць міліцыю ў плане дысцыпліны». Вітаў Ціўчык, Белсат. 155 мільёнаў долараў запатрабаваў Белнафтахім ад Роснефці за пастаўленую Беларусь няякасную расійскую нафту. Такія лічбы кампенсацыі называе выданне «Камерсант». Гэта значна менш, чым тыя лічбы, якія мы чулі, напрыклад, там савакупныя страты там недзе там до 5 мільярдаў даляраў заходили. Так что я думаю, что гэта так страты аднаго з эканамічных суб'ектаў, камерцыйных суб'ектаў, менавіта мазырскага нафтаперапрацоўчага комбінату, а якія яны будуць ужо напрыканцы размоваў, мы пабачым. Сума кампенсацыі мазырскаму нафтаперапрацоўчаму заводу утрымліваецца ў лісце кіраўніка Роснефці Ігора Сечына, які ён скіраваў расійскаму віцэ-прэм'еру
прем'єру Дмитрію Козаку. Тим часом польська компанія «Орлін» оцінила компенсацію від брудної російської нафти усього на $450 тисяч. Mamy do czynienia z pewnym zamieszaniem, które powinno... Так ці іначе, спрэчка паміж Варшавай і Масквою мусіць скончыцца выплатаю кампенсацыі Польшчы ды іншым краінам, якія пацярпелі ад гэтых паставак. Спрэчкі яшчэ нейкі час будуць працягвацца, а імідж Расіі як пастаўніка вядомы ўжо цяпер. Таму у Еўропе ведаюць, што расійская нафта цалкам не можа быць бяспечнаю. 19 красавіка канцэрн «Белнафтахім» заявіў пра рэзкае пагаршэнне якасці расійскай нафты, якая паступала транзітам на нафтаправодзе «Дружба». Праз 3 дні на мазырскім нафтаперапрацоўчым заводзе заявілі, што неякасная сыравіна сапсавала дарагое абсталяванне прадпрыемства, якое папярэдне ацанілі на $30 мільёнаў. Акумулятарны завод у Берасці на поўную моц не запусцілі. Кіраўніцтва iPower зладзіла прэс-канферэнцыю, але пусцілі на яе не ўсіх ахвотных. Што і каму хацела сказаць кіраўніцтва заводу і чаго не хацела, каб людзі даведаліся, высвятляла Ірына Дарафійчук. iPower не запрацаваў. Замест запланаванага на сёння запуску на поўную магутнасць акумулятарнага заводу, супраць якога больш за год пратэстуюць берасцейцы, яго кіраўніцтва правяло прэс-канферэнцыю для журналістаў. Што праўда, не для ўсіх. Ані мясцовых блогераў, ані здымачнай групы Белсату на размову не пусцілі. Почему одних пускают, а вторых без города? Падчас прэс-канферэнцыі чыноўнікі абвесцілі, што працэс здачы ў эксплуатацыю, які меў завяршыцца сёння, працягнецца да 21 чэрвеня. Праблема нібыта ў тым, што забруджанне на 123 грамы перавышае запраектаваную норму 3 кілаграмы за год. Актывісты такім лічбам не вераць. Конечно же, превышение там, что мне сказать, 120 граммов. За место 3 килограмм 120 грамм больше. Но это тоже на самом деле чепуха. Скорее всего, превышения огромные. И учитывая, что если бы только это по этому диоксиду серы, а там куча других всяких кислот и прочее, а по ним-то там превышение не поддается даже подсчетам. Кіраўніцтва заводу заявіла падчас прэс-канферэнцыі, што калі дазволу на запуск атрымаць не ўдасца, давядзецца змяняць праектавыя звесткі, то бок павысіць норму выкідаў. Але праціўнікі заводу, якія цягам сотняў нясуць ля яго вахту, адзначаюць, завод ужо забруджвае наваколле. Идет сейчас выброс свинца, сейчас работают плавильные печи, сейчас работают фильтры, сейчас работает вытяжка с этого цеха. Вот, сейчас как раз загрязнение свинцовым происходит. Кіраўніцтва ж заводу, адказваючы на пытанні падчас прэс-канферэнцыі, цвердзіць, што чорнага дыму з трубаў не было і быць не магло. Вада, якую выкарыстоўваюць у вытворчым працэсе, ачышчаецца і ўжываецца зноў. Трава ля заводу жаўцее праз добраўпарадкаванне, а свінец шкодны ў вялікіх колькасцях. Нет заводу! Нет заводу! Нет заводу! А ў нядзелю о 12-й берасцейцы на знак пратэсту супраць заводу зноў выйдуць на цэнтральную плошчу гораду. Мы вручаем повестку на 16.06.2019 на 12 часов. Это воскресенье. Менавіта на 12-ю гадзіну ў нядзелю выклікаюць у РАУС і актывіста Віталя Казака ды блогера Сергея Пятрухіна, якога сёння ўжо аштрафавалі на 30 базавых велічыняў, абвінаваціўшы ў дробным хуліганстве. Часово виконуючий обов'язки начальника Ленінського РАУС Миколай Самасюк стверджає, що Петрухін до його чіплявся у непристойній формі, і непристойність це виявилося тим, що він увогуле до його підходив і нешта питався. Рашэнне суда блогер збіраецца абскарджваць. Група ж праціўнікаў акумулятарнага заводу заўтра мае сустрэцца са старшынём аблвыканкаму Анатоліем Лісам. Ірына Дарафійчук, Белсат. Ні просьбамі, ні настойваннем дамовіцца на сустрэчу з Лукашэнкам не ўдалося. Каб звярнуць на сябе ўвагу, прадстаўніцы руху «Маці-328» абвесцілі галадаванне. Яны патрабуюць поўнага перагляду гэтак званага антынаркатычнага артыкулу, а таксама асабістай размовы з кіраўніком краіны. Як маці змагаюцца за лёсы сваіх дзяцей у рэпартажы з Дмітра Міцкевіча. У вёсцы Востраў Пухавіцкага раёна Менскай вобласці «Маці-328» распачынаюць бестэрміновую галадоўку. Ужо больш за год яны дабіваюцца сустрэчы з кіраўніком краіны, аднак Александр Лукашенко так і не знайшоў часу, каб сустрэцца з маці асуджаных. Паслязаўтра дэпутаты палаты прадстаўнікоў будуць прымаць змены ў другую і трэцюю часткі 328-га артыкулу крымінальнага кодексу. У планах паменшыць мінімальныя тэрміны пакарання. Сейчас выдвинули изменения, которые не решают проблемы по 328 по этой статье. И все-таки мы надеемся, что вот приедет Александр Григорьевич и скажет, давайте будем разбираться. Когда-то с высокой трибуны было сказано, чтобы сидели и смерти просили, создать им такие условия.
Кому? Кто должен просить смерти? Несовершеннолетние дети, ребята от 18 до 30, которые не организовали наркотрафика, которые не завезли эти наркотики в страну. Актывісткі руху «Маці-328» кажуць, што амністыя, запланаваная да 3 ліпеня, закране толькі невялікую частку зняволеных паводле артыкулу, бо не будзе распаўсюджвацца на асуджаных паводле 4 і 5 частак, то бок распаўсюд. Очень легко люди попадаются на 4-ю часть. То есть они покупают в интернет-магазине, когда денег нет, им говорят, купите 5-6 закладок, там 7-я ваша. И, естественно, вот и начинают тогда детей собирать в кучу, вот эта 4-я часть, потому что они все покупают в одном магазине. Галадаванне актывістак руху «Маці-328» распачынаецца незадоўга да пачатку ў Менску другіх еўрапейскіх гульняў. Магчыма, увагу замежных турыстаў і журналістаў прыцягнуць не толькі спартовыя падзеі, але і сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі. Иногда, когда общаешься с международными представителями ООН, представителями ЕС, складывается впечатление, что они больше, наверное, переживают за то, что происходит в нашей стране, чем наши власти непосредственные. Вот что обидно-то. У той жа момант не ўсе ўдзельніцы руху «Маці-328» падтрымліваюць галадаванне як метад дасягнення мэтаў. Гэтак некаторыя прапаноўваюць спачатку дачакацца рашэнняў палаты прадстаўнікоў і ўстрымацца ад пратэставых акцыяў. Іншыя ж настроеныя рашуча. Мы будем голодать до последнего. Пока меня не заберет скорая помощь, я отсюда не уеду. Зміцер Міцкевіч, Белсад. Іван Голунов на свабодзе. МОЗ Расіі спыніў крымінальную справу ў дачыненні журналіста ў сувязі з адсутнасцю доказаў віны. Больш за тое, кіраўнік сілавога ведомства Владзімір Калакольцаў заявіў, што правядуць правяранне правамернасці дзеянняў сілавікоў, якія затрымлівалі журналісты інтэрнэт-выдання «Медуза». Яго затрымалі 6 чэрвеня ў Маскве. Пры асабістым даглядзе, пасля і ў ягонай кватыры нібыта знайшлі наркатычныя рэчывы. У суботу пасля шэрагу акцыяў у падтрыманні журналіста суд адправіў Голунова пад хатні арышт па абвінавачанні ў спробе збыць наркотыкі ў буйным памеры. Журналісту пагражала да 20 гадоў зняволення. Голунов звязваў пераслед са сваёй прафесійнай дзейнасцю. Затрыманне выклікала моцнае грамадскае абурэнне. У падтрыманні Голунова выступілі шэраг медыяў, палітыкі і вядомыя асобы. Не сціхаюць пратэсты ў Казахстане супраць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў. Падчас акцыяў у Нур-Султане, Алматы затрыманыя сотні пратэстоўцаў. Тым часам новаабраны прэзідэнт Касым-Жомарт Такаев ўжо прызначыў інаўгурацыю на заўтра. У Такаева сейчас нет полной убежденности в том, что силовые структуры действуют именно в его интересах. И то, что они действительно в состоянии контролировать эту стихию. Именно поэтому он старается, именно поэтому он спешит. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў Казахстану за 2 дні пратэсту ў краіне былі затрыманыя 700 чалавек. Вяжут со всех сторон. Потасовка происходит сейчас. На выбарах 9 чэрвеня перамог прадстаўнік кіроўнай партыі Касым-Жомарт Такаев. Пасля сыходу з пасады прэзідэнта Нур-Султана Назарбаева сёлета ў сакавіку ён выконваў абавязкі прэзідэнта. Паводле Цэнтральнай выбарчай камісіі Казахстану Такаев перамог у выбарах, набраўшы больш за 70% галасоў. Скандал у сталічнай гімназіі нумар 23. Вучні знайшлі сябе ў спісах БРСМ, куды, як кажуць, ніколі не ўступалі. На паперы яны не толькі лічыліся чальцамі, але і плацілі ўнёскі. Школьнікі і бацькі не сталі замоўчваць сітуацыі. Пра рэакцыю адміністрацыі гімназіі ды БРСМ на гэткі падман распавядзе Віталь Бабін. Выпускница столичной гимназии номер 23 Настасья Быковская нават и не подозревала, что яна сябра БРСМ. Да яшчэ і робіць у арганізацыю ўнёскі. Новыя акалічнасці ўласнай біяграфіі Настасья даведалася з документу, апублікаванага ў чаце, дзе камунікуюць гімназісты. Там бачна практычна весь мой клас. Там бачна, што один дзень все ўнеслі грошы, одну і тую ж суму. Самае абуральнае, кажа выпускніца, не тое, што вучняў іхнага класу, а гэта 20 з 23 гімназістаў без іхнага дазволу нібыта уключылі ў БРСМ, а тое, што подпісы ў гэтым дакуменце былі падробленыя. Мне няма асабістых прэтэнзій, у прынцыпе, да
да кагосьці з выкладчыкаў, кагосьці з педагогаў, да адміністрацыі. У мяне ёсць прэтэнзіі да сістэмы, дзе ёсць нейкія планы па ўступленню ў БРСМ. У выніку менавіта дырэкцыі гімназіі давялося прыносіць прабачэнні. Інцыдэнт тут назвалі не зусім добрым жартам, ды паабяцалі разабрацца. А ў БРСМ Савецкага раёну Менску дык на голад хрысціліся ад скандалу. Маўляў, нават ведамасці не прынялі, бо спіс сябраў арганізацыі не адпавядаў рэальнасці. Былы старшыня моладзевай арганізацыі «Малады фронт» Зміцер Дашкевіч кажа, што практыка ўключэння мёртвых душаў у шэрагі БРСМ справа распаўсюджаная. А таму дакладна сказаць, колькі яна сапраўды утрымлівае сябраў, немагчыма. Настаўнікам прасцей самім плаціць гэтыя складкі, атрымоўваць прэмію за тое, што яны тут стварылі мегаструктуру фейкавую. Гісторыя з прымусам уступлення школьнікаў у шэрагі арганізацыі не новая. Летась Радыё Свабода апублікавала аўдыёзапіс з Менскай гімназіі нумар 31, на якім намесніца дырэктара Інеса Ахрамович заганяла школьнікаў у БРСМ вось гэткім чынам. Антисоветчина какая-то, антибелорусщина какая-то. Что это? Вы не поддержите политику президента нашего стала. Самыя ж улады шчодра падтрымліваюць нашчадкаў камсамолу. Да прыкладу, сёлета на дзяржаўныя моладзевыя арганізацыі з бюджэту плануецца выдаткаваць амаль 8 миллионов рублёў. Асноўная частка ідзе на БРСМ. Смысл для власти, конечно, есть в этой организации, но лично для меня, например, смысла в этом нет. И то, что это содержится в том числе на те налоги, которые отчисляются из моей зарплаты, но это не прикольно. Небольшая сумма, это все в пределах нормы. Можно было бы найти способ потратить их лучше, но, опять же, это не мне решать. Мы за многое платим, не только не за эту организацию. Поэтому, одна больше, одна меньше. У сувязі ж з інцыдэнтам у 23-й гімназіі бацькі вучняў пісьмова звярнуліся да адміністрацыі установы па тлумачэнні. Цяпер чакаюць адказу, які мае быць да канца месяца. Віталь Бабін, Белсат. Распачаўся асноўны этап уступнай кампаніі цэнтральнае тэставанне. Як і ў минулыя гады, першы прадмет, які здаюць абітурыенты – беларуская мова. Сёлета яе абралі больш за 22 тысячы патэнцыйных студэнтаў. Ці шмат гэта? О праблемах і спадзевах абітурыентаў Галіна Бакунчык. З 11 чэрвеня до 1 ліпеня абітурыенты маюць прайсці тэставанне па 17 гуманітарных і дакладных дысцыплінах. Пры сабе дазволена мець толькі пропуск навучальнай установы, пашпарт і асадку з чорным стрыжнем. У месцы тэставання трэба з'явіцца не пазней за 30 хвілінаў да пачатку. Першы тэст на веданне беларускай мовы. Віншую з пачаткам іспыту. Дякую. Чаму абралі беларускую мову? Тому што гэта родная мова і кожны беларус павінен яе ведаць. Ўсё. Тому што я больше ее ведаю, и она для меня больше родная. Не разговариваю на белорусском языке, но, в принципе, так как мы живем в Беларуси, все-таки я считаю нужным сдавать белорусский язык, и нужно, наверное, знать все-таки белорусам свой родной язык. Ввогуле я вучыўся на філалагічным профілі, тому, на філалагічным беларуска-ангельскім профілі, тому я браў беларускую. Для мяне это лягчэй здаваць, і гэта моя родная мова. Гэта наша родная мова, таму мы здаём яе. Таксама моя школа беларускамоўная, і яна лёгкая. Любім беларускую мову, таму і здаём. Абітурыенты з іншых гарадоў і мястэчак ехалі ў Менск разам з бацькамі, якія чакалі заканчэння тэставання непадалёк. Пермский район, сдает дочка Гамеза Анна, белорусский язык, с Раванежской школы. Волнуюсь очень. Любит она белорусский язык, оценка хорошая у нее. Учиться здесь тоже хочет. В свое время я очень любила тоже белорусский язык, очень сильно. И люблю сейчас, может быть, поэтому и дочка Не знаю, своя мова и своя мова. Сёлетнія абітурыенты на цэнтральным тэставанні сярод моваў здаюць таксама нямецкую, ангельскую, французскую, гішпанскую, кітайскія мовы. Жаданне здаць тэст па расійскай мове выказалі 60 тысяч чалавек, па роднай беларускай утрая менш. Яшчэ з дзесятак гадоў таму колькасць ахвочых здаваць тэст па-беларуску перавышала колькасць тых, хто выбіраў расійскую мову. Затым гэтыя лічбы паволі выраўноўваліся, і ў выніку прыхільнікаў беларускага тэставання стала менш, каля 23 тысячаў сёлета. То, что больше половы этой лічбы
гэта дзеці, якія ходзяць у рускамоўныя школы, але так добра ведаюць мову і любяць яе, што выбіраюць яе ў якасці ЦТ. І гэта яшчэ пра што сведчыць, што ўсяго вольных месцаў бясплатных 26 000. Такім чынам мы можам большую частку універсітэтаў літаральна з верасня рабіць беларускамоўнымі. У найбліжэйшы чацвер пройдзе цэнтральнае тэставанне па расійскай мове. Галіна Бакончык, Белсат. А ў нас заўтра будзе ветрана пры навальніцах, увесь астатні час спякотна. Прагноз надвор'я пакажам праз імгненне. У мяне ж на гэтым усё. Развітваюся з пажаданнямі прыемнага вечара. Беражыце сябе.